Гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя гледачы і слухачы, вітаем вас на нашай праграме «Госці ў студыі». А сёння у нас у гасцях Любоў Шпакоўская. Яна кандыдат мастацтвазнаўства і кіраўнік старажытна-беларускага спеўнага мастацтва «Нябесны звон». Вітаем вас! Вялікі дзякуй, для мяне вялікі гонар паўдзельнічаць у такой цікавай перадачы. Дзякуй яшчэ раз за запрашэнне. І сёння я хачу паведаміць пра рукапісы беларускія, царкоўныя, спеўныя, якія для мяне вельмі дарагія. Яны сталі часткай майго жыцця. Я займаюся імі ўжо больш за 5 год. Падчас навучання ў аспірантуру акадэміі у Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі я ўпершыню датыкнулася да гэтай скарбонкі, да нашага старажытнага багацця беларускага. І я адкрыла для сябе гэтыя рукапісы, яны называюцца ірмалагіёны. Гэтыя рукапісы ўзніклі на беларускіх землях у пачатку 17 стагоддзя. Першыя ўзоры былі зробленыя ўжо ў канцы 16 стагоддзя. І ў гэтых спеўных рукапісах былі зафіксаваныя вельмі старажытныя песнапені, якія прыйшлі на беларускія землі аж з Грэцыі і Візантыі падчас хрышчэння яшчэ Кіеўскай Русі. На беларускіх землях гэтыя песнапені былі запісаны спачатку асаблівай натацыяй неўмінай, такімі своеасаблівымі кружкамі, загагулінкамі. Гэтая натацыя называецца неўміная, і знакі вельмі складаныя і маюць цікавыя назовы, напрыклад, стапіца, галубчык борзый, два в челну. І гэтыя знакі указвалі прыблізны накірунак мелодыі, і старажытныя спевакі адкрывалі рукапіс і узгадвалі па памяці гэтыя напевы. А колькі такіх знакаў было? Вельмі много. А то есть не так, як нот? Нет, не так. Запісваўся царкоўны тэкст, і зверху ставіліся такія кружкі, гэтыя загагулінкі. На жаль, у наш час не ўсе рукапісы вось гэтыя неўміныя прачытваюцца, але у гісторыі беларускага мастацтва, беларускага царкоўнага спеву у канцы 16 стагоддзя адбылася вялікая рэвалюцыя, якая для нас, для цяперашніх людзей, прынесла вялікае шчасце. Беларусы вельмі рана асвоілі заходнееўрапейскую натацыю. Як у заходняй Еўропе, ноты запісваліся на знаёмых, я думаю, хто вучыўся нават у музычнай школе, ён бачыў гэты 5 лінеечак нотнага стану, на якіх размеркаваныя па вышыні, па даўжыні асобныя ноткі. І вось у Беларусі, паўтаруся, на беларускіх землях у 1598 годзе ўзнік першы рукапісны помнік, гэта быў супрацкі ірмалагіён, запісаны менавіта вось гэтай заходнееўрапейскай натацыі. Што тут асаблівага? Гэта вельмі паказальна для нашых беларускіх зямель, якія з'яўляюцца з аднаго боку апошні фарпост каталіцызму каля Польшы, з другога боку апошні фарпост праваслаўя нараўне з Расіяй праваслаўнай. І вось на нашых землях, пазначу не толькі на нашых, але і на украінскіх землях, якія ўваходзілі ў склад Вялікага княства літоўскага, узніклі вось гэтыя помнікі, ноталінейныя ірмалагіёны. У чым іх асаблівасць? У тым, што старажытныя ўсходнехрысціянскія напевы у іх запісаліся заходнееўрапейскай натацыі. Вось такое перакрыжаванне, незаразрыўная сувязь усходніх традыцый і заходніх традыцый. І вось гэтыя традыцыі адметны менавіта для нашых беларускіх зямель і для украінскіх зямель, якія ўваходзілі ў той час у Вялікае княства літоўскае. Мы ўзялі ўсё лепшае. Мы ўзялі самае лепшае і з усходу, і з захаду. Гэта так цалкам уласціва Беларусі, дарэчы, вось якія мы з двух састаім частак. Так, і гэтыя часткі вельмі так перапляліся, што немагчыма адарваць адну ад другога. І ў гэтым наша своеасаблівасць такая беларуская. Як называецца? Ірмалагіёны. Адкуль такая назва такая цікавая? Ад грэцкага слова. Справа ў тым, што ў гэтых рукапісах сабраны вялікая колькасць песнапенняў, якія адносяцца да жанру ірмасоў. Гэта ад грэка-візантыйскай традыцыі спеўнай. Вось, і такая вось назова возникла ірмалагіёны. Аднак там не толькі ірмасы сабраны, там столькі песнапенняў, што яны забяспечваюць увесь гадавы цыкл набажэнстваў сваімі песнапеннямі. Там і песнапенні і ўсіх свят, і вячэрняга набажэнства, і літургіі. Вельмі много. Пазначу, што, напрыклад, у адным рукапісу у сярэднім дзесьці 500 сторонак нотнага тэксту. Можна уявіць, колькі на 500 сторонак нотнага тэксту змяшчаецца песнапенням, нават іх складана пералічыць. А у мяне такое пытанне, а што натхняе сучаснага беларуса вывучаць ірмалагіёны?
Я доўга шла да гэтых рукапісаў. Мне заўсёды хацелася пазнаць, што тут гучала, што тут было. Было ж столькі захавалася храмаў, замкаў, а вось музычная спадчына неяк невядома шырокаму колу публікі. Здаецца, што тут была нейкая цішыня, ці што тут спявалі. І мне доўга цікавіў гэтае пытанне, доўга мяне цікавіла. І калі я паступіла ў акадэмію музыкі, навуковы кіраўнік падчас напісання дыплома прапанаваў мне: давайце расійскі знаменны распев будзем з вами вывучаць. Это старажытная расійская традыцыя царкоўнага спеву. Я кажу: не, расійская не хачу. Давайте яшчэ што-небудзь. Тады ён кажа: ну давайте каталіцкі грыгаранскі харал. Говорю: ну тут трэба ехаць у Еўропу, архівы падымаць. І тады кіраўнік прапанаваў мне заняцца візантыйскімі спевамі. І візантыйскія спевы, я іх паслухала, і мяне вельмі захапіла гэтая традыцыя, асабліва тым, што яна захавалася да нашых дзён. У храмах Грэцыі да нашых дзён гучаць тыя напевы, якія былі распрацаваны, яшчэ ладавая сістэма яшчэ была ў антычнасці і ў сярэднявеччы, у першыя часы прыняцця хрысціянства гэтыя спевы развіваліся і захаваліся ў Грэцыі да нашых дзён і гучаць. Гэта вельмі прыгожая спеўная традыцыя, з якой я в першую чаргу пазнаёмілася. І самыя глыбінныя карані царкоўнага спеву усходнехрысціянскага в першую чаргу. Потым, калі я вучылася далей у магістратуры, трэба было штосьці пашыраць дыяпазон творчых даследаванняў. Усё-такі заняліся мы старажытна-рускім расійскім знаменным распевам. І больш-менш я пазнаёмілася з гэтай крукавой натацыяй неўмінес, гэтымі ўсімі значкамі. Брала ўрокі з Волгаграда, быў преподаватель вельмі добры, Денис Беліцкі. Па скайпу даваў мне ўрокі спеву старажытна-рускага. І у той жа час я брала ўрокі у балгарскага рэгента, кіраўніка хору Ніколы Антонова, з якім мы па скайпу засвайвалі візантыйскую спеўную традыцыю. І вось, наконец, засвоіўшы дзве гэтыя традыцыі, ну, не тое, што ўжо цалкам засвоіўшы, пазнаёміўшыся, паглыбіўшыся ў них, да мяне патрапіла кніжка майго настаўніка Ларысы Піліпаўны Касцюкавец пра беларускія ноталінейныя ірмалагіёны. Калі я прачытала гэтую кніжку, я адкрыла для сябе Амерыку. Я думаю, вось жа яно то, што я шукала столькі год, столькі тут і там, і сям, і ў Грэцыі з'ездзіла, і старажытна-рускую традыцыю вывучала. І, наконец, для мяне адкрылася тое, што ўсё-такі ў Беларусі штосьці гучала ў 17 стагоддзі. І не проста гучала, а гэта была цэлы сусвет, цэлы космас спеўны, які, на жаль, мала вядомы нават даследчыкам, не тое, што шырокаму колу слухачоў і прыхажан царкоўных, але і нават даследчыкаў. І калі я вось пачала займацца гэтымі ірмалагіёнамі, яны мяне так захапілі, што да гэтага часу не магу спыніць навуковыя пошукі. Любова, а вы штосьці там прынеслі, так ці не? Так, я прынесла. Давайте глядзі, што ж вы нам такое прынеслі. Фотаздымкі гэтых рукапісаў. Вось гэта самая першая рукапіс такога кшталту. Гэта супральскі ірмалагіён. А падніміце, калі ласка, вышэй, каб хтосьці, калі хто глядзець, ён мог убачыць. Гэта таксама вось наша кавера. Так. Супрасельскі ірмалагіён, створаны быў ён у 1598 годзе, 1601 годзе. То есть 3 гады перапісчык перапісваў гэты рукапіс акуратненька, малюначкі потым дабавілі. Гэта самы першы з вядомых, захаваўшыхся да нашых часоў ноталінейных ірмалагіёнаў. Вось гэты рукапіс зараз захоўваецца ў Кіеве у нацыянальнай бібліятэцы імя Вернадскага. І з жалем адзначу, што большасць беларускіх рукапісаў захоўваецца зараз па-за межамі нашай краіны. Былі розныя прычыны, штосьці было захоплена, штосьці падчас вайны. Невядома, як гэтыя рукапісы разышліся па сусвеце, аднак большасць з іх трэба шукаць не ў Беларусі. Але у нас таксама ёсць. Ёсць таксама у нас каля 15 такіх рукапісаў у нацыянальнай бібліятэцы Беларусі ёсць у нас. Ну, якімсьці асаблівым зале знаходзіцца гэтыя рукапісы? У зале старадрукаванай літаратуры і рэдкай, здаецца так. І гэта арыгінальныя рукапісы, якім ужо больш за 400 год гэтым рукапісам. А дзе яны захоўваліся дагэтуль? У архівах, у розных архівах, у бібліятэках. Яны захоўваюцца ў спецыяльных такіх амаль драўляных ці картонных коробках. Калі ты замаўляеш такі рукапіс, табе прыносяць вялікую коробку, ты адчыняеш, там бывае розныя. Бывае слуцкі ірмалой, напрыклад, ён памяшчаўся на 2 далонях. Вось такая маленькая кніжачка, па якой спявалі, яна была створана ў 1669 годзе. І ты можаш трымаць у руках гэту кніжку, гартаць яе, спрабаваць штосьці спець, малюнкі глядзець.
Вось. А бываюць і вялікія рукапісы. Яны былі прызначаны для святочных набажэнстваў, такі, напрыклад, як іншы супральскі ірмалагіён, 3. А вось, прабачце, яны па зместу неяк ад... Зараз раскажу. Вось гэта святочная рукапісь. Гэта 3 супральскі ірмалагіён 1662 года. Але ж ноты такія падобныя на нашы. Ноты, вось такой рукапіс можна прачытаць даволі лёгка. Паглядзець трохі тэксты, там ёсць асаблівасці вымаўлення, некаторыя значкі, цітлы. Святочны рукапіс, ён вельмі вялікі, яго цяжка нават падняць гэтую коробку з рукапісам такого фармата вялікага. Але гартаць іх гэта пэўная асалода вялікая. Датыкацца да вось гэтых 400-гадовых перапісчыкаў, да іх творчасці, да іх спеваў. Гэта для мяне асабіста гэта вялікае было шчасце, і зараз я таксама з вялікім задавальненнем расказваю усім, хто цікавіцца пра гэтыя рукапісы. Каб не быць галаслоўнымі, я хацела бы праспяваць некалькі песнапенняў. Каб удасканаліць мой тэзіс пра тое, што была перанята грэка-візантыйская традыцыя, я хачу ў першую чаргу спець песнапенне з жыровіцкага рукапісу 17 стагоддзя, якое запісана з грэчаскім арыгінальным тэкстам. Гэта Трысвятое Агіос Офеос, Агіос Усхірос, Агіос Афанатос, Элейсан і Мас. Перакладаецца як святы Божы, святы крэпкі, святы бессмяротны, памілуй нас. Асаблівасцю здесь тут з'яўляецца тое, што першая частка выконвалася хорам, а потым саліст, нейкі віртуоз, выконваў вельмі складаную мелодыю са складанымі інтанацыямі, рытмікай. І я праспяваю спачатку харавую частку, а потым паспрабую паўтарыць подзвігі спеўных віртуозаў 17 стагоддзя. Трысвятое з жыровіцкага рукапісу. Агіос Офеос, Агіос Исхирос, Агіос Афанатос, Элейсон і Мас. І пасля хору выступаў саліст. Я спаю толькі канчатковую фразу, таму што ён спяваў, магчыма, хвілін 10 ці 15 гэтае песнапенне, як і ў грэчаскай традыцыі таксама ёсць такой распеўны фрагмент для песнапення Агіос. Сольны фрагмент Агіоса з жыровіцкай рукапісы. Афанатос, Элейсон і Мас. Вось прыблізна такія віртуозныя песняспевы гучалі, да прыкладу, у жыровіцкім манастыры. І я мяркую, што і ў іншых храмах маглі гучаць таксама такія складаныя песнапенні. Але штосьці ёсць такі адгалосак таго, што мы спяваем часам у касцёле, так? Ну, ёсць. Ну так, ну, григоріанскі харал, то было все. Я думаю, што яно, да, падобнае. Пераклікаецца. І асмаглася, сістэма 8 класаў, таксама і ў григоріаніцы ёсць, і вось у гэтых напевах, і ў грэчаскай сістэме, і ў старажытна-рускай. Агульныя карані, я думаю, што яны можна выявіць. А можна ось паглядзець, як выглядае то, з чаго вы спявалі цяпер? Пакажыце, калі ласка, нашым гледачам. Зараз я спявала звычайныя расшыфровкі са звычайнай. звычайнай. Гэта такая, цяпер робіцца звычайная расшыфровка. А ці ёсць у вас у арыгінале паглядзець, як гэта выглядае? Таксама цікава, з чаго гэта ўсё атрымалася. Ёсць другая старонка жыровіцкага Так. рукапісу. Гэта не гэтае песнапенне, аднак гэта той же самы перапісчык, і ў арыгінале выглядала вось такімі ноткамі. Вельмі прыгожы почерк, жыровіцкі рукапіс адзін з самых прыгожых. Бачыце, якія вялікія квадратныя ноткі, як ўсё прапісана, кожная літара, ўсё так старанна выпісана. Прыгожа. А вядома, хто вось гэтым займаўся? Імя, напрыклад, некаторыя перапісчыкі вядомы, аднак жыровіцкі невядомы. Вядома, што жыровіцкі рукапіс быў падораны у сярэдзіне 17 стагоддзя Іанам Калбекам.
там ідзе дароўны запіс по ніжняму краю на 15 радкоў тын-тын-тын, працягваецца на 15 сторонкаў. Приблизно такі запіс. «Сей Ирмалой передан в дар о своем здравии и своих спасении рабом Божьим Иоанном Колбекой в лето Божие, или не помиляюсь, 1649 году и дата такого-то декембря». То бок можна сказаць аб тым, што гэта быў некае ахвяраванне, хтосьці зрабіў Так. гэта ў знак падзякі за, можа, нейкі там адбыўшыся цуд ці штосьці такое. Да, Так? Жыровіцкаму манастыру. Так. Чалавек сеў, і вось гэта ўсё... Падпісаў. А хто перапісчык, невядома. На жаль, у некаторых выпадках на першым аркушы, на тытульным, вялікімі літарамі напісана. Напрыклад, Слуцкі ірмалагіён 1669 года быў запісаны іераманахам Пархоміем Пацэнкай у манастыры Святой Троіцы ў Слуцку. То есть імёны захаваліся. Богдан Анісімовіч стварыў першы супрацькі ірмалагіён. Это быў перапісчык, распеўшчык, вельмі адукаваны музыкант у тыя часы. Вядомы, некаторыя імёны вядомыя, аднак, на жаль, у большасці ўсё ж такі застаюцца невядомыя нам. Ну, гэта больш манахі Імёны. займаліся ці свецкія людзі таксама? Большая частка гэта былі ці свяшчэннікі, ці манахі ў манастырах. Аднак вось асоба Богдана Анісімовіча адметная тым, што гэта быў наняты спецыяльны працаўнік як бы для манастыра, музыкант з-пад Пінска родам. Ён працаваў у супрацьскім манастыры спеваком і перапісчыкам ірмалагіёна. А дзе яны гэтаму ўсяму вучыліся? Падавалася на слух ад старэйшага пакалення да малодшага. Яны, калі хадзілі ў храмы, кожны дзень слухалі, ці кожную нядзелю слухалі адны і тыя ж песнапенні, то спеўная традыцыя перадавалася больш на слух. Аднак, магчыма, што ў манастырах, дзе перапісваліся кнігі, былі скрыпторы, там займаліся і нотнымі рукапісамі. Любоў, а што яшчэ за скарбы захоўвае ваша праца навуковая? Мяне вельмі ўразіла тое, што калі параўнаць рукапіс з поўначы, напрыклад, віленскі ірмалагіён взяць і з поўдня кіеўскі ці львовскі, з захаду, гэта супрацьскі, з усходу смаленскі, то увесь арэал Вялікага княства літоўскага у усходняй хрысціянскай традыцыі ён пакрыты як бы аднолькавымі песнапеннямі. Яны, канешне, адрозніваюцца ў дэталях, аднак увесь рэгіён ВКЛ быў аб'яднаны агульнай спеўнай традыцыяй, якая сваімі каранямі зыходзіць у візантыйскую традыцыю, потым у кіеўскую Русь, і з кіеўскай Русі яна пашырылася па ўсім Вялікім княстве літоўскім. Ці выкарыстоўваецца яно цяпер вось у грэка-каталіцкай царкве, напрыклад, ёсць? Я ведаю, што ў Львове там ёсць украінскі каталіцкі універсітэт УКУ, там працуюць шмат выкладчыкаў, даследчыкаў, якія менавіта даследуюць гэтыя рукапісы, і ў храмах там гучаць песнапенні. Мой знаёмы рэгент адтуль Андрэй Шкрабюк і Максім Тымо, яны бяруць такія распечатаныя рукапісы і спяваюць. Нават тэксты не мяняюць. Старажытны. Тут трошкі можна было падкарэктыраць, тому што адрозніваюцца ўсё-такі тэксты крыху. Аднак яны бяруць гэтыя рукапісы як сваю традыцыю, выконваюць, публікуюць нотныя расшыфроўкі, выдаюць для выканаўцаў, якія жадаюць у канцэртах выканаць такое песнапенне. Вось і ў набажэнстве яны выконваюць, як і ў арыгінале, таксама робяцца працоўкі, дадаюць, як у грэчаскай традыцыі, там працяглы тон, які робіць такі грэчаскі каларыт, надае нашым напевам. А вы таксама рэгент? Так, я рэгент у праваслаўнай царкве Андрэя Першазваннага ў Мінску. А што у вас ёсць свой калектыў песнапення? Калектыў сфарміраваўся на базе прыхадскога хору. Гэта вы сфарміравалі? Ну так, да. Гэта мои сябры, якія таксама зацікавіліся гэтымі рукапісямі і пагадзіліся паўдзельнічаць у гэтым невялікім праекце. Там нас 5 жанчын, і мы спяваем, напрактыкаваліся нават адразу з рукапісаў спяваць. Усе музычна адукаваныя людзі і могуць прачытаць такія тэксты. І доўга вы ўжо займаецеся гэтым? Займаемся, напрыклад, 3-4 гады мы займаемся. Мы выдалі дыск, гласавыя песнапенні з беларускіх ірмалагіёнаў. Вось, ідзе больш за 20 песнапенняў мы запісалі, каб людзі маглі іх паслухаць, пазнаёміцца з гэтай традыцыяй. Выступалі таксама у прасвяцільскіх канцэртах розных, на канферэнцыях, калі даклад чытаю, вельмі прыгожа, калі потым выйдуць дзяўчынкі і ўразяць слухачоў і навуковае спадарства
прыгожымі спевамі Але ж старажытнымі. гэта ва ўнісон спяваецца, так? Так, ва ўнісон, без акампанемента. Ніяк, просто ва ўнісон Гэта разам. аднагалосныя песнапенні. Не, ну просто што я так думала, где тут ёсць... А в октаву, не? У тэрцу яшчэ скажыце. Так, гэта трэба мужчынскі тады галасы дадаваць. А мужчыны гэта не спяваюць? Мужчыны вельмі прыгожа гэта спяваюць, калі б яны спявалі. Ну, першапачаткова, я думаю, што гэта было разлічана на мужчынскія хары, так як напрыклад, у праваслаўных храмах жанчыны не так даўно сталі спяваць у 19 стагоддзі, толькі іх пусцілі. Вось. Жанчыны спявалі ў жаночых манастырах, канешне, а так у прыхадскіх храмах і ў манастырах спевы гучалі мужчынскія. Аднагалосныя мужчынскія харавыя спевы. Вы не знайшлі сабе яшчэ хлопцаў? Ёсць хлопцы, но іх яшчэ трэба трохі Падвучыць, да, і заахвоціць неяк. Слухайце, а ўвогуле такое запатрабаванне ў гэтым ці ёсць цяпер? Ну, я не маю на ўвазе такія эксклюзіўныя мерапрыемствы, калі навукоўцы сабраліся, які даследуюць менавіта вось гэтыя як іх? Ірмалагіёны, прабачце. Ірмалой. І сама назова ірмалой, можна казаць. Сабраліся. А колькі, дарэчы, чалавек, якія даследуюць гэту тэму? У вас вялікая ваша супольнасць? На жаль, не шмат чалавек. Гэта Ірына Жукоўская ў Віцебску, Лілія Фаілівна Баранкевіч у Акадэміі музыкі. Хто ж яшчэ ў Беларусі? Я... Вось, напэўна, і ўсё наша кола. Ларыса Густава трохі, яна больш па шматгалоснай музыкі, аднак закранае таксама пытанне ірмалояў. А суседзі, акрамя Украіны, вось бліжэйшыя нашы суседзі, там Літва, Польша, хтось ёсць даследчыкі, вось вы з кемсьці камунікуеце на гэты конт? Украінцы вельмі, канешне, яны малацы, яны пастаянна выдаюць, нядаўна выдалі анталогію, там больш за 500 старонак нотнага тэксту, по вось гэтым рукапісам, вось такая кніжышча. Там ёсць такі отец Лука Михайлович, ён працуе ў Украінскім каталіцкім універсітэце, і разам са сваімі памочнікамі яны выдалі такую велічэзную анталогію. Яны і асобныя выдаюць кніжачкі, дзе асобныя жанры сабраныя. Вось, у Львове такая ёсць суполка, там Юрый Ясіноўскі, доктар мастацтвазнаўства, і яго спадкаемцы. А другая школа знаходзіцца ў Кіеве, там працуе Алена Шаўчук, і у яе шмат вучняў у Акадэміі музыкі кіеўскай. У іх ёсць асобная кафедра старовінной музыкі, называецца. Там яны вывучаюць і музыку эпохі барока, і ірмалоі, беларускія, украінскія. Вось, у Польшчы, можа, асобныя і ёсць нейкія даследчыкі, такія фанаты, а так не чула пра Польшу, Літву. На жаль, што ў Літве нет, таму што ў Вільнюскай бібліятэкі, у бібліятэцы Акадэміі навук храніцца вялікая колькасць ірмалояў, у тым ліку 3 супральскіх шыкоўныя рукапісы, 2 віцебскіх ірмалоя і яшчэ, можа, штук 5 ці болей. Адразу хочется спытаць, а вось які ёсць найбольш каштоўнымі? То есть ёсць штосьці такое, што сярод тых, хто гэтым захапляецца і даследуе гэта, пра якое скажуць, ну гэта ж першы супральскі лічыцца першы супральскі, таму што ён, па-першае, ён першы быў. Першы. І там яшчэ ён вельмі поўны, там усе жанры прадстаўленыя, і вельмі розныя напевы. Там ёсць, напрыклад, хервімская напева мултанскага. Даследчыкі кажуць, што гэта малдаўскі. Вось, грэчаскія напевы, то есть розныя яшчэ і мелодыі. Акрамя таго, што ўсе жанры прадстаўлены, яны яшчэ і датычацца да розных мелодый. Мне менавіта падабаецца жыровіцкі ірмалагіён, таму што ён вельмі такі разборлівы, дастаткова поўны, і там таксама ёсць цікавыя ўзоры. Напрыклад, унікальная сербская хервімская песня. Яна не сустракалася, я, канешне, не прагледзела ўсю 1000 рукапісаў, якія захаваліся, аднак даследчык Алена Шаўчук, якая працавала ў Кіеве доўга-доўга з гэтымі рукапісамі, кажа, што толькі ў жыровіцкім ёсць такая вось мелодыя сербская. Там такі зборнік, там ёсць ноты і там тэксты. Толькі ноты. А тэкстаў? Асобных тэкстаў няма, толькі калі яны прыпісаныя потым на свабодных месцах. Цікава, што гэтыя рукапісы пастаянна дапаўняліся. Да прыкладу, вось асноўны рукапіс, ты бачыш, што там аднолькавыя старонкі, аднолькавы почерк, а потым бац, унізе прыпісаны, напрыклад, трапар Ясафату Кунцевічу. Проста тэкстам. Ну, відна, спяваўся на якуюсь мелодыю. Вось, ці ў канцы рукапісу маглі быць даклееныя новыя старонкі, і туды прыклееныя новыя песнапені. Вельмі цікавы ўзор, калі
у трэці супральскі ірмалагіён у канцы прыклеілі песнапенні каталіцкага свята Божага цела. Аднак распеты на мелодыю старажытна-рускую падобен «О дзіўнае чудо». Гэта мелодыя была у праваслаўным асяродку, у грэка-каталіцкім, а потым, калі грэка-католікі узялі да сябе гэтае свята, рыма-каталіцкае Божага цела, яны проста спелі песнапенні на мелодыю, якая паходзіць з Кіеўскай Русі. А дзе вас можна пачуць людзям такім простым, які не ходзяць на канферэнцыі? Вы сапраўды думаеце, што На вашым радыё пойдуць? Я пайду таксама. Нашы слухачы, дарэчы, таксама могуць гэта... Дзякуй. Мы тады падумаем, як арганізаваць канцэрт і падрыхтуем песнапенні і з каментарамі, каб зацікавіць людзей. Да, гэта было б вельмі цудоўна. На жаль, у Беларусі ніхто нават не ведае, не то, што ён не хоча пайсці, ён просто не можа пайсці, таму што гэта як можна папулярызіравана, ніхто невядомае. Так. І вось моя задача пакуль на данным этапе заахвоціць людзей, зацікавіць, каб яны таксама, каб не толькі адна Люба Шпаковская вывучала гэты рукапіс, каб і даследчыкі цікавіліся, і выканаўцы практыкуючыя. Ну давайте пра гэта пагутарым. Навошта цяпер гэта патрэбна усім ведаць? Мы не жартуем, мы сапраўды хочам, каб кожны усведамляў сябе гэтае значэнне дзеля гісторыі нашай краіны і ўвогуле для захавання культуры ў Беларусі. Вось вашае меркаванне, Любоў, калі ласка. Актуальнасць гэтай тэмы. У першую чаргу гэта звязана з тым, што мы не ведаем сваіх каранёў амаль што. Гісторыкі як неяк вывучаюць, археолагі вывучаюць, храмы мы бачым свае, а вось што гучала, нам трэба да гэтага даведацца, каб зразумець, што атрымліваецца цяпер. Здаецца, што вось як цяпер, так было і заўсёды. Аднак, калі ты пачынаеш паглыбляцца, ты бачыш, што як цяпер стала толькі нядаўна, што гэта традыцыя, то, што зараз называецца традыцыяй спеваў, што яна вельмі новая, і што ў нас ёсць такія карані, да якіх мы ніколі не дакапваліся. Гэтым караням, калі гэтыя песнапенні, допустим, з ірмалагіёнаў узніклі ў 10 стагоддзі і былі запісаны ў 17, ім 700 год. І ў 18 стагоддзі яны працягваліся, то есть 800 год традыцыі, вось гэта яна прападае ў нікуды, як бы. А тое, што зараз гучыць, гэта творы сучасных кампазітараў, канешне, прыгожыя, ёсць цікавыя творы і высокамастацкія, аднак нельга адказвацца ад гэтых традыцый, якія нясуць малітоўны опыт нашых продкаў, іх мастацкі вопыт. Вось, і хацелася, каб мастацкія якасці і духоўная спадчына наша не празябала дзесьці ў архівах, а была даступная нашым людзям, каб мы самі зразумелі самі сябе, хто мы, адкуль мы. Мне здаецца, што гэта вельмі цікава і вельмі важна для беларусаў сучасных. Каб зразумець сваё месца ў гэтым сусвеце, у гісторыі сваёй краіны і нашых цэркваў, і грэка-каталіцкай, праваслаўнай, каталіцкай, яно ж усё тут было ў адным звязку, усе гэтыя спеўныя традыцыі на нашых землях. Любоў, а ў вас ёсць цяпер ужо паслядоўнікі, хтосьці з маладых, хто яшчэ можа навучаецца в акадэміі альбо магістратуру пайшоў, ёсць такія, якія так пакрышку цікавяцца гэтай тэмай? Я час ад часу выкладаю ў мінскім духоўным вучылішчы, курс называецца ён меладзічаскае пенне, меладыйныя спевы па-беларуску, напэўна. Вось. І там у меня 3 лекцыі. Першая пра візантыйскія спевы, другая пра старажытна-рускі і трэцяя лекцыя пра беларускія вось гэтыя нашы спевы, пра ірмалагіёны. І сустракаюцца зацікаўленыя людзі. Дзякуй Богу, што я пачала гэты курс, можа, гады 4 назад, і ў першыя гады ты глаз вопиющего в пустыне. Нешта расказваеш, людзі такія, адкуль я назвалілася. А вось апошні, гэты год і прошлы год з'явіліся зацікаўленыя людзі, яны нават памаглі мне некалькі зрабіць нотных расшыфровак, таму што гэта даволі крапатлівы труд. Трэба кожную нотку паглядзець, як яна выглядала ў рукапісу, кожную нотку на камп'ютары уручную тыкнуць, потым тэкст падтэкставаць, аднаму гэта не асіліць. І вось з'явілася некалькі чалавек, Святлана Стефаненко, Тацяна Серафімовіч з Барысава, Святлана з Мінска, Тацяна з Барысава, якія мне трошкі дапамаглі зрабіць нотныя расшыфровкі, каб людзі, канешне, не кожны чалавек адразу возьме рукапіс і заспявае з рукапісу. Спачатку трэба падрыхтавацца па звычайных нотах. І вось стараюся заахвоціць, канешне, хто заахвоціцца, хто не заахвоціцца, аднак хаця бы, каб людзі дазналіся пра гэтыя скарбы, мне хацелася бы. Ну, а зараз хто-небудзь піша на гэту тэму? З маладых?
Наколькі мне Не. вядома, не. Я уже Не пишет. А Ірына Жуковская, яна абараніла кандыдацкую, зараз піша доктарскую, доўга ўжо піша яе таксама на аснове армалагіёнаў. А вы хочу паглядзець, вы ўжо нам усё показалі, што прынеслі? Не, вось было пытанне пра інструментальную музыку, Так. і важна пазначыць, што ірмалоі ірмалоямі, аднак у адны і тыя ж часы у грэка-каталіцкім асяроддзі развівалася і інструментальная музыка, і вось такі цудоўны малюнак супрацкага рукапісу, дзе анёлы іграюць на розных музычных інструментах. Першы іграе на такой, гэта правобраз віяланчэлі, басетля, верагодна. Гэты іграе на трубе, падобны да сучаснага трамбона. Гэты на лютні, і гэты на такой маленькай арфе, гэта называлася псалтыр у тыя часы. І вось і песнапенні з ірмалагіёнаў, верагодна, перамяжаліся з шматгалоснымі песнапеннямі, з нейкімі інструментальнымі фрагментамі. Але гэта было ўжо пазней у грэка-каталікоў, гэта ўжо 18 Хто па нацыянальнасці тыя людзі, якія намалёваны на гэтай малёнку? Анёлы, беларусы, конечно. Беларусы? Вось, Любоў, калі ласка, пакажыце яшчэ раз нашым гледачам беларусаў сапраўдных, як яны павінны выглядаць. Зараз тут у мяне яшчэ ёсць Гасподь А дата Савалов. гэтага малюнка 1662. 17 стагоддзя, вось мы выглядалі Сярэдзіна так. 17 стагоддзя. А вось тут уже дакладна беларусы, таму што яны пакланяюцца Богу. Тут на воблакі сядзіць творца Гасподь, і вось тут маленькія беларусы пакланяюцца, яны уздымаюць свае рукі да неба. Тут і анёл разам з імі, вось і простыя людзі. Вельмі цікавыя. Я спадзяюся, што Галіна Лікопа зробіць потым грунтоўны аналіз вось гэтых ілюстрацый, якія ёсць у рукапісах. І прынесем на Радове Марэ. Яшчэ вось добра, што узгадалі пра ілюстрацыі. Ёсць такі цудоўны цар Давыд. Гэта малюнак з слуцкага ірмалагіёна 1669 года. Паглядзіце на яго вопратку. Ён апрануты як беларускі пан. У яго такая шуба, такія сапожкі, карона. Цар Давыд вачамі беларусаў 17 стагоддзя. Наш чалавек. Такі тыповы беларус, так. Вось. Гэта ірмалагіёны, яны цікавы не толькі для музыкантаў, але і для даследчыкаў кніжнай справы на Беларусі і для мастацтва выяўленчага нашай краіны. А якія месцы на карце Беларусі часцей за ўсё узгадваюцца ў сувязі з ірмалагіёнамі, каб мы ведалі усе, дзе шукаць іх сляды? Ну, сляды, на жаль, рукапісаў раскіданыя па ўсім свеце, у першы ж Ну так, я маю на ўвазе вось Слуцк, так, я бы Слуцк. пазначыла жыровіцкі ірмалагіён, слуцкі, белаковельскі, віцебскі, баркалабаўскі ёсць. Ён быў напісаны ў Куценскім манастыры пад Оршай па заяве, па заказу пад Быхавам баркалабаўскага манастыра. Вось гэта рукапіс. Якія яшчэ нашы ірмалоі. На жаль, многія не маюць ініцыяцыі, невядома, адкуль яны ўзяліся. То есть ці аторвана першая старонка. Это цудоўна, што ёсць такія на некаторых рукапісах поўны запіс. У такім-то годзе, у такім-то манастыры, такім-то монахам створаны гэты рукапіс. Гэта вельмі цудоўна, калі ёсць. А больше ты адкрываеш, добра, калі ёсць увогуле першыя пару старонак. Ну, нейкія рысы характэрныя для, напрыклад, слуцкага і аршанскага. Ну, вось штосьці такое, я ведаю, што ёсць там рысы, па якіх, напрыклад, даследчыкі могуць паходжанне таго или іного там жывапіснага твору выявіць. Ну да, а без першай старонкі можна зразумець? А, вось гэта почерк, ён... На жаль, не заўсёды. І часцей за ўсё якраз такі невядома, адкуль узяліся гэтыя рукапісы. Неяк па паперы кадзікалогія, цэлая навука ёсць кадзікалогія, філіграні. Ёсць часта, калі ты глядзіш на прасвет гэтую паперку, то бачыш там філігрань мястэчка рашэння, напрыклад. Ці цікава, тут у якім мястэчку была зроблена папера. І па паперы ўжо даследчыкі, як жа яны называюцца, ну, як бы не этнографы, якія даследуюць вось гэтыя помнікі матэрыяльнага паходжання, па паходжанню бумагі, па тым, чым было запісана, якім пяром было запісана. Вось такі прыгожы цудоўны смаленскі ірмалой 1610-1620 года. Паглядзіце, што ў яго, это унікальны рукапіс, чырвоныя нотныя радкі.
Дзе ж яны Цяжка ўзялі чырвоны зразумець, колер? так? Тады Тут крывёй, яшчэ што натацыя, напісалі? паглядзіце, не зусім такая явна квадратная. Гэта называецца Так. клінавідны. Гэта Так. ранні рукапіс. Ну, таксама чытаецца там, таксама палавінкі, чвэрткі, восьмыя можна адрозніць. Дзе располагаецца такая галочка, там і Ага. вышыня гуку. А там вось яшчэ нібыта нейкі ключ, ці што это такое чырвонае? Гэта быў літара Р. Ага. Ініцыялы, вельмі прыгожыя ініцыялы. Вот, напрыклад, вось тут гэта не проста малюнак, гэта на самой справе літара Ц. Царь небесны. Дакладна, Так. літара С. Што ў нас тут яшчэ ёсць жыровец. У жыровецкам там няма такіх хоць прям персанажай, аднак таксама вось такія вось ініцыялы. Зверху вось так прыгожа малявалі. Гэта ініцыялы ці пачатак слоў? Пачатковая літара. Как у не дзівімся. Мгм. Вось яшчэ хацела пазначыць, што ў гэтым смаленскім рукапісу ён весь гэтым перапісчыкам створаны амаль да канца. І ў канцы засталося пару свабодных старонак, і на адной з старонак такая вельмі цікавая запіс ёсць і ноты херувік нябожчыка архіепіскапа Полацка, здаецца, Ясафата Кунцевіча. І даследчыкі, напэўна, гэта было ў пачатку 2000-х гадоў, даследавалі, што гэта за такая херувімская песня, ці мог быць Ясафат Кунцевічам аўтарам музыкі для гэтага напеву. І выказваліся розныя меркаванні наконт гэтай мелодыі. Тамара Ліхач, напрыклад, лічыла, што гэты напеў быў створаны менавіта Ясафатам Кунцевічам. Аднак дальнейшае расследаванне, дэтэктыўнае расследаванне, якое вялося на падставе гэтага песнапення, паказала, што гэта было традыцыйны напеў балгарскага распеву. А чаму ён быў падпісаны так, як і херувік Ясафата Кунцевіча, магчыма, архіепіскапу падабалася гэта мелодыя, і ён прасіў, каб калі ён вядзе набажэнства, каб спевакі спявалі менавіта гэтую херувімскую песню. Яна вядома ў спісах у той мясцовасці, дзе нарадзіўся Ясафат Кунцевіч на ўкраіне і сустракаецца ў жыровецкім рукапісе, аднак з другой назовай. Вось. Ну вось, а самі як кампазітары? Ну хто ж не распеўшчыкі. Распеўшчыкі. Хто ж прыдумаў гэта? Яно стваралася вякамі. На жаль, гэта было прыдумана падчас прыняцця хрышчэння ў Кіеўскай Русі. Былі нейкія напевы, якія дакладна мы не ведаем. Потым яны відэа змяняліся, трохі змяняліся і усталявалася такая суцэльная традыцыя. На жаль, імён мы не ведаем. Імён не ведаем гэтых распеўшчыкаў. Мы ведаем перапісчыкаў, якія перапісывалі. Ёсць некаторыя новыя напевы, якія ўзніклі менавіта ў 17 стагоддзі. Яны там пазначаюцца жыровецкі напел. Яны не напевы, не распевы, а напелы. Менавіта называюцца ў рукапісах. Віленскі напел. Вось, і там гэта атрыбуцыя напелава, гэта асобая тэма. Часам яны не супадаюць. Напрыклад, ёсць песнапені і пазначана супрацьскага напелу. Калі бярэш іншыя там 5 рукапісаў, яны ідуць проста без ніякага пазначэння. Чаму пазначылі як мірскі напеў быў? Аўтарскія правы. Аўтарскія правы. Ці гэта маглі і памыляцца перапісчыкі. Таксама хтосьці адукаваны, хтосьці не вельмі, дзесьці пачуў у міры гэты напеў і падпісаў мірскі напеў. І так спадабаўся яму, ён хуценька яго так накідаў, каб не пазабыцца, дзе ён быў пачут, пазначыў мірскі напел. А наконт чаго спрачаюцца ўсе тры даследчыкі? Ці ёсць нейкі такое пытанне, наконт якога у вас паміж сабой сур'ёзныя спрэчкі ёсць? Ёсць асаблівыя знакі натацыі, называюцца яны дзіўныя бемолі. Яны ставяцца яны так і называюцца па-рускі странныя бемолі і па-беларуску дзіўныя бемолі. Яшчэ нават не толькі нашы даследчыкі, а расіяне таксама цікавяцца зрэдку нашымі рукапісамі, і вот гэтыя дзіўныя бемолі ў 2000-х годах пастаянна до сих пор невядома, як іх дакладна расшыфроўваць. Такое агульнае меркаванне, у чым усе пагадзіліся даследчыкі, што калі песнапені запісываліся старажытнай вось гэтай неўнай са значкамі натацыі, там былі нейкія асаблівасці, магчыма, там какие-то или тое, што не магло адлюстравацца простымі нотамі. Нейкія адхіленні ад гукараду, какие-то паніжэнні, павышэнні, ладавыя мутацыі, так іх называюць яшчэ. Аднак як дакладна гэта гучала, мы пакуль не ведаем. А існуе нейкая метадычка? Як спяваць? У сваём даследаванні я як бы прапаную адзін спосабаў расшыфроўкі гэтых дзіўных бемоляў.
Аднак гэта трэба даследаваць яшчэ далей, каб ужо удасканаліцца. І ўсё ж такі я думаю, што мы ніколі не даведаемся дакладна, як вось 100% спявалі ў 17 стагоддзі. На жаль, не захавалася аўдыёзапісаў. Вельмі шкада, канешне. Хацелось бы на машыне часу адправіцца ў Ужгородскі манастыр 17 стагоддзя, каб пачуць, як яны спявалі гэтыя дзіўныя бемолі. Але ж вам любоў трэба скарыстацца магчымасцямі і запісаць штосьці з гэтага, каб яно захавалася ў аўдыё. Так, для тых, хто будзе, можа, праз 400 год даследаваць гэту вас ёсць, тэму. Ну, адзін дыск ужо ёсць, трэба, канешне, далей працягваць. Так, ну, калі вы расшыфруеце тэму дзіўных бемоляў, то трэба гэта неяк агучыць і запісаць, каб... Ёсць, дарэчы, запіс, ён зроблены дзіўна ў Екатеринбурзе. Даследчык расійскі канатоп, прафесар, ён прапанаваў свой спосаб расшыфроўкі дзіўных бемоляў і прыехаў у, не памятаю дакладна, які манастыр у Екатеринбурге. І манастырскія сёстры запісалі па тых нотах, як ён гэта расшыфраваў, і ёсць дыск, называецца «Паліэлей мултанскі из супрэскага Ірмалагіёна». Спробы ёсць, но... Праспяваеце нам што-небудзь яшчэ? Уже час бяжыць, заканчэнне тут, я бачу, ўжо тут нам паказваюць, але ж мы яшчэ хацелі б паслухаць. Так, канешне. Вось нядаўна былі святкаванні ў гонар Святой Троіцы, і я хачу праспяваць сціхіру «Царю небесны» з жыровіцкай рукапісы, з маёй любімай рукапісы з майго. Вось тут асаблівасці гэтага менавіта песнапення, што ў ім ёсць працяглыя распевы. Вы іх самі пачуеце і адразу зразумееце, якія выражалі эмацыянальны ўздым спевака ці распеўшчыка і вельмі ўпрыгожвалі гэтыя мелодыі. Так, сціхіра «Царю небесны» 8 гласу у свята Пяцідзясятніцы. Царю небесны, утешителю, душе истины, и же везде сы, и вся исполняй сокровище благих и жизни подателю, приди вселися вны и всякие скверны, и спаси, блаже душа наша. Приблизно так. А скажите, а ў царкве вы спяваеце іх ці толькі на канцэртах нейкіх? Спрабавалі спяваць, аднак яны вельмі працяглыя. Многія песнапенні зараз немагчыма выканаць, таму што людзі не гатовыя ўспрыняць такія працяглыя песнапенні. Аднак больш кароткія мы спрабавалі выконваць, трошкі тэксты падрэдакціравалі у адпаведнасці з сучаснай рэдакцыяй. Вось, і досыць арганічна гучаць у храмавым асяроддзі. Давайте адзін такі сказ, каб нашых гледачоў, слухачоў і тых, каму яны потым распавядуць, што слушалі на радыё Марыя пра Ірмалагіёны, зацікавіць так, чтоб яны ведалі, што а ведаеце, што ў нас у Беларусі ёсць. Вось узгадваецца, калі я гартаю гэтыя Ермолаи, мне узгадваюцца Евангелие словы про тое, что никто же светильника в ЖЭК поставляет его под спудом. Аднак ставіць яго на свечніцу, каб свет свяціў для ўсіх. І вось моя задача, маё жаданне, каб гэтыя рукапісы як не былі святыняй пад спудам, а выйшлі на шырокі агляд для шырокай публікі і засвяцілі святлом сваёй высокай духоўнасці, высокіх мастацкіх якасцяў і прынеслі да нас нейкае духоўнае новыя духоўныя адкрыцці. Госці ў студыі, тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.